Нават не ведаю, што рабіць. Ой, я... Слухай, Яна, а калі гэтага крыўдзіцеля самого пакрыўдзіць? Напрыклад, штурхнуць у адказ. Ну ты прыдумаў, Буслік. Па-першае, штурхаюцца і б'юцца толькі нявыхаваныя дзеці. Ну, гэта так. А па-другое, гэты хлопчык даволі дужы. Ён наш штуршок амаль не адчуе. Толькі разлуецца і тады стане яшчэ горш. Маеш рацыю. Тады я не ведаю, што рабіць. Ой, Буслік, паглядзі, калыханка пачалася. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, прывітанне, сябры. Прабачце, мы вас не заўважылі, бо вырашаем сур'ёзную праблему. Сябры, у нас у двары з'явіўся новы хлопчык. І ён ні з кім не хоча сябраваць. Ніколі не усміхаецца, увесь час ходзіць хмурны. Ды яшчэ час ад часу штурхаецца, калі праходзіш побач. Нам нават на дзіцячую пляцоўку ісці не хочацца. Бо там часта бывае гэты крыўдзіцель. Не ведаеце, што нам рабіць? Думаеце, варта расказаць усё камусьці з дарослых? Але скардзіцца непрыгожа. Буслік, дзеці правільна падказваюць. А раптам крыўдзіцель стане біцца. Мы з ім не справімся. Да таго ж, выхаваныя дзеці не павінны лезці ў бойку. Так. За гэта нам дакладна уляціць. Значыць, іншага выйсця няма. Трэба падзяліцца праблемай з дарослымі. Раскажам Тимофею? А калі ён вырашыць нас абараніць, і бойка ўсё ж атрымаецца? Ой, тады і Тимофею уляціць. Значыць, трэба расказаць усё дзядулю. Ён дакладна біцца не стане. Правильно, клічам дзядулю. Дзядуля, добрадзей! Хадзіце да нас, калі ласка. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля. Добрый вечер. Кликали меня? Так, дзядулечка. У нас вельмі сур'ёзная праблема. Уявіце, на нашай дзіцячай пляцоўцы з'явіўся крыўдзіцель. Ай-ёй-очки. Ён увесь час ходзіць хмурны, не размаўляе з намі. А калі падыходзіш блізка, яшчэ і штурхаецца. Ой, гэта дрэнна. І мы так лічым. Дзядуля, пакуль крыўдзіцель нікога не пабіў, забараніце яму прыходзіць на нашу пляцоўку. Кветочки мои, вы лічыце, што гэта будзе правільна? Абсаваць усім настрой і штурхацца. Правільна? Вядома, не. Але ж вы не ведаеце, чаму хлопчык так сябе паводзіць. Не ведаем і не хочам ведаць. Ой, а вось гэта дарэмна. Магчыма, у хлопчыка ёсць прычыны так сябе паводзіць. А давайте я вам прачытаю казку, а вы дапаможаце мне яе разыграць. Казку пра гэтага хлопчыка? Пра дыназаўрыка. Вось, Буслік, трымай, это твоя роля будзе. А у мяне якая будзе роля? А у цябе, Яна? О, мышка. О, трымай. Акцёры гатовы? Гатовы. Тады казка пачынаецца. Жыў-быў у лесе дыназаўр. І быў ён заўсёды хмурны. І ні з кім не вітаўся, і нікому не усміхаўся. Як наш крыўдзіцель. Так. І ўсе лясныя звяры баяліся дыназаўра, таму што ён ніколі не усміхаўся. Правільна баяліся. Невядома, чаго чакаць ад таго, хто ніколі не усміхаецца. Так. І калі ён праходзіў, усе хаваліся. Хто пад кустом, хто ў норцы. Так яны і жылі. Нейкая сумная казка атрымліваецца. Пачакай, Яначка, гэта толькі пачатак. А што было далей, дзядуля? І вось аднойчы дыназаўр лёг спаць проста на купине у лесе.
О, а што, у яго дома не было? Ну, а навошта дом, калі туды не прыходзяць у госці сябры, на што? Ну, Мне стало крыху шкода гэтага динозаўрыка. не перажывай, буслік, а слухай далей. Динозавр заснуў. Во. Толькі ён не ведаў, што лёг побач з мышынай норкай і сваім вялікім бокам зачыніў уваход у яе. О. Ой, бедная мышка. Ага. Яна не смогла выйсці са сваёй норкі? Яе не было дома, але хутка мышка вярнулася. А дверцы зачынены. Ага. Ой, мышка і так, і гэтак спрабавала улезці ў норку і лапкамі старалася динозавра подсунуть і боком прапаўсці, но ніяк ёй было не ўлезці. Ну, Вядома, динозавр вялікі, а мышка зусім маленькая. ага. І тут динозавр прачнуўся. Ды не проста прачнуўся. Ён стаў круціцца, катацца па зямлі і смяяться. А я напалохаўся, што динозавр захоча з'есці мышку. А чаму ж ён засмяяўся? Оказывается, динозавр боялся козыту. Трэба ж, такі вялікі, а баяўся такой дробязі. Долго смеялся динозавр, а калі супакоіўся, сказал: «Дякуй, мышка, што рассмяшыла мяне. Я ніколі не смяяўся, а гэта, оказывается, так цудоўна». Бедны динозавр, ён не умеў смяяцца. Так, кветачкі мае. Як лічыце, што было потым? Думаю, динозавр прапанаваў мышцы сябраваць. Менавіта. А потым з динозаврам пасябравалі і ўсе астатнія жыхары лесу. Дзядуля, Ага. вы думаеце, хлопчык-краўдзіцель не ўмее смяяцца? Ну, не ведаю, але, магчыма, ён саромеецца пазнаёміцца. Ну, вы ж не гуляеце з ім і сябраваць не прапануеце. Сапраўды, гэта наша памылка. Памылку гэту можна выправіць. Вы просто пазнаёміцца з ім і паразмаўляць і ўсё. І, магчыма, у нас з'явіцца новы сябар. Так. Ой, дзядулечка, які вы разумны. Дай. Дзякуй за карысную параду. А і за цікавую казку. Рады, што вам спадабалася казка. І дзякую, што вы дапамаглі яе разыграць. Заўтра абавязкова пасябруем з хлопчыкам. Во-во-во. Цудоўны план. Ну, а зараз час глядзець вячэрнюю казку. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі. І адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабраныч, сябры. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки
оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай.